Уважаемые болельщики, просим всех встать. Звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Вас вітае стадыён Груганы ў Мінску, дзе ў чарговым матчы сёмага тура Макслайн першай лігі сыдуцца паміж сабой Юнікс Лабс і БТ-2. Арэна абедзвюм камандам знаёмая. Барысаўчане тут праводзілі многія хатнія матчы ў перадсезоннай падрыхтоўцы. Ну а Юні з гэтага тура пачынае прымаць супернікаў менавіта на гэтай арэне. Паглядзім за цікавым супрацьстаяннем і адзначым, дарэчы, што нікога з барысаўчан, хто учора выйграваў з асноўнай камандай Кубак Беларусі, няма сёння ў складзе. Але ж каманда цікавая, каманда маладая, гэтак жа як і Юні. І сёння цікавы футбол мы паглядзім. Але пачнем яго з хвіліны маўчання па Юрыі Савіцкім, чалавеке, які многа аддаў футболу, быў вядомым арбітрам, інспектарам і многія гады аддаў менавіта працы для гульні нумар 1. Ну а пакуль памаўчым мы ў яго светлую памяць, бо нядаўна пайшоў ён з жыцця. Аддалі каманды, арбітры і заўзятары даніну памяці славутаму чалавеку. І будзем мы пачынаць сачыць за футболам. Футболам сапраўды цікавым, бо дзве маладыя амбіцыёзныя каманды сёння сыходзяцца ў нас у супрацьстаянні. Дубль БТ ўжо здзіўляў у гэтым сезоне. Здзіўляў і са знакам плюс, і са знакам мінус у выніку. Я кажу пра апошнюю сустрэчу, напрыклад, з Маладзежна, дзе барысаўчане вялі 2-0, але ж саступілі 2-3. Ну і Юні па першых турах быў адным з лідараў чэмпіянату, але ж каманда некалькі разоў страціла пункты і вось зараз падыходзіць у групе, якая імкнецца даганяць лідараў. Нагадаем, што перад гэтым турам у Юнікс Лабс 10 пунктаў у турнірнай табліцы, у БТ 5 і Юні знаходзіцца на 9-м месцы ў табліцы, БТ на 15-м. Гэты матч сканчвае праграму сёмага тура Макслайн першай лігі, але пра яго астатнія вынікі мы паразмаўляем пасля. Ну а пакуль будзем знаёміцца, гэта 90 хвілін за сустрэчай для вас будзе сачыць каментатар БФФ Іван Міцкевіч, і будзем мы глядзець ужо хуценька за футболам. Амін Куркхелі, гомельскі арбітр, славуты беларускі рэферы, адзін з найталенавіцейшых, адзін з найрэйтынгавых нашых арбітраў, сёння абслугоўвае гэтую сустрэчу. Яму дапамагаюць Андрэй Пугач, горад Хойнікі, Андрэй Садлоўскі, Гомель, чацвёрты арбітр Александр Клемінаў, Мінск, і інспектар сустрэчы таксама славуты арбітр, але ў мінулым Дмітрый Доля. І вось такая у нас сур'ёзная судзейская брыгада. Ну а пра тых 22 хлопцаў, якія выйшлі на поле, мы паразмаўляем хвіліначку пасля. Паглядзім за першымі імгненнямі сустрэчы, першымі імгненнямі вялікага футбола на
стадыёне ДЮСШ Груганы, які калісьці быў і стадыёнам мінскага в абласнога ліцэю, але ж такая вось самабытная футбольная школа набыла сабе гэтую арэну. Ну і зараз з Unix Labs яна супрацоўнічае ў межах арганізацыі сустрэч. Сочым за БАТ валодаюць мячом падначаленыя Віталя Рагошкіна. І пакуль ніводная з каманд не стварыла ніякай загрозы перад варотамі 1-1. Арол Нгуінцопу зараз у спіну гуляе супернік, але ў межах правілаў. Ярослав Храмцевіч з мячом сустракаецца, скідае на партнёра, і зноў жа Храмцевіч Падбярэзны. Вось зноў адкрываецца Храмцевіч пад перадачу ніжэй, але ж перахоп ад барысаўчан збіваюць з ног Ягора Мікалаева, і гэта першы ў нашым матчы парушэння правілаў. Хуценька да стартавых складаў звернемся, пачнем з Unix Labs, потым паразмаўляем пра БАТ і будзем ужо весці гаворку пра сённяшнюю сустрэчу. Алексей Михайлов, галоўны трэнер мінскай каманды. Сёння наступны выбар зарабіў Матвей Коўрук. 35-й нумар абараняе сёння вароты. У поле яму дапамагаюць 3-й Дмітрый Туравец, 6-й Даніл Падбярэзны, 7-й Даніл Нарчук, 8-й Яўген Сакута, 9-й Арол Леонель Чиенуанг Нгісоп, 11-й Ярослав Храмцевіч, 23-й з капітанскай павязкай сёння Павел Кляннё, 67-й Дзяніс Хвастовіч, 88-й Тимофей Статкевіч, нумар 91 у Яўгена Радзькова. Што тычыцца БАТ-2, Віталь Рагошкін, галоўны трэнер гэтай каманды, ўжо казалі мы пра яго. І наступны стартавы склад: Міхась Клякін, нумар 99 на цішотцы, першы нумар па пазіцыі, гэта галкіпер. У поле яму дапамагаюць 7-й Рабан Аліў, 8-й Платон Каласоўскі, 9-й Матвей Толкач, 10-й Ігнат Куімаў, 14-й Яўген Шахновіч, 27-й Дмітрый Каршакевіч, 45-й Ягор Мікалаеў, 47-й Ягор Махнач, 66-й Валерый Кісель і 77-й нумар у Ярослава Кузьмянка. І вось зараз дуэль якраз Кузьмянка з Падбярэзным, падача ў штрафную, спроба скидкі, але ж блакуецца яна футбалістамі БАТ. І вось удар здалёка ад Даніла Нарчука, якая не сканчваецца нічым. Удар ад ворот Міхась Клякін будзе наносіць, і паглядзім мы за тым, як каманды будуць дзейнічаць у сённяшнім матчы. І прычым можам мы адзначыць, што Юні цікавую насамрэч мадэль пры абароне абірае, дзе у пару да Дмітрая Тураўца цэнтральным абаронцам спускаецца Дзяніс Хвастовіч. Хлопцы добра адзін аднаго ведаюць, разам гулялі за Астравец, ну і насамрэч добрыя яны сябры паміж сабой. Ну і вось сёння яны забяспечваюць цэласнасць цэнтру абароны. Па краях Радзькоў і Падбярэзны, гэта ўсё лагічна. Ну і бачым мы, што Юні пры абароне у Юні апускаецца да сваёй лініі абароны нават Ярослав Храмцевіч, самы крэатыўны, самы выніковы футбаліст каманды па пачатку сезона, які можа дзейнічаць насамрэч як і другі нападаючы за Аролам Нгуінцопам. Але ж бачым мы, што будуецца Юні пры выхадзе з абароне у 4-3-3. Там і Кляннё дадаецца, але ж Храмцевіч дзейнічае сёння як фантазіста, як такі вольны маляр. І сёння ён не толькі ў атацы, але і ў абароне робіць тое, што ён па сутнасці хоча, дзе ён і хоча знаходзіцца. Ярослава Храмцевіча ніякімі межамі і рамкамі трэнерскі штаб, як мінімум, на гэтую гульню не абмяжоўвае. Нгінцоп зацапіўся за мяч. Насамрэч ветэран Юні, чалавек, які прайшоў з камандай і другую лігу, але ж апошнім ходам, калі Unix Labs выходзілі менавіта ў першую лігу, праводзілі там першы сезон, Арол сыходзіў, гуляў у медыялізе за Дэмедыя і даволі яскрава сябе праявіў, але ж недастаткова яскрава, каб знайсці сабе іншую прапанову. Ну і з зварочваннем праекту беларускага клуба ў расійскай медыялізе Арол Нгінцоп вярнуўся туды,
адкуль па сутнасці прыходзіў Unix Labs. І па першых матчах сезона можам мы адзначыць, што камерунец добра сябе адчувае ў першай лізе. І насамрэч, ці патрэбна была гэтая гадавая паўза. Ну і вось у нас яшчэ одно парушэнне правіла. Амін Куркхелі актыўна футбалістам тлумачыць, хто ў эпізодзе няправы, хто ў эпізодзе памыліўся. Коўрук. Дарэчы, яшчэ адзін астравецкі трансфер у юні. Есть яшчэ і Ягор Сямёнаў, але ён сёння на лаўцы запасных застаецца. Хвастовіч. Моцны закід на край. Там Нарчук у нас знаходзіцца. Ці нават Яўген Радзькоў. Радзькоў выконвае падачу з аўта. Вось зараз Нарчук. Даходзіць мяч зноў жа да Радзькова, але ж перахапляюць барысаўчане. І Даніл Нарчук у падкаце выбівае не толькі мяч, але і аднаго з партнёраў. Генцоп у барацьбе, але ж парушае правілы Арол. І добра гэта бачыць Амін Куркхелі, арбітр, які у першай лізе апынуўся, ледзь не выпадкова. Працаваў ён на гульні мінскага Дынама і МЛ Віцебску ў чэмпіянаце. І гэтая гульня з пункту погляду судзейства пакінула многа пытанняў, насамрэч, але ж больш пытанняў там адрасавалася не самому Аміну Куркхелі, а яго асістэнтам. Размаўлялі там пра магчымы афсайды, але ж усё ж такі гэта ўсё на откуп па арбітрам. Усё ж такі гэта момант, які арбітры лепш бачаць, асабліва без наяўнасці сістэмы VAR, якую нам зноў жа абяцаюць ужо з другога кола у вышэйшай лізе. Ну і за магчымыя памылкі сваёй брыгады заўсёды пакутуе галоўны, таму Амін Куркхелі пэўны час прапусціў і цяпер вяртаецца праз першую лігу. Гэта добра знаёмы, зразумелы шлях для ўсіх арбітраў. Хвастовіч зараз перарваў атаку суперніка. Мацвей Тоўкаш там перспектыўна мог вывальвацца. І Дзяніс Хвастовіч аддаў перадачу на Мацвея Коўрука. Зноў жа Хвастовіч на Дмітрыя Тураўца гуляе. І Туравец, дарэчы, у юні гэта адзін з джокераў, чалавек, які можа дзесьці замыкнуць стандарт, можа дзесьці згуляць галавой і з гэтага прынесці сваёй камандзе перамогу, як было ў сустрэчы, напрыклад, з Маладзечным. Ну, у нас тым часам працягваецца атака юні. У прынцыпе, даволі актыўныя гаспадары па першых 8,5 хвілінах. Ну, а мы паглядзім за гэтай атакай і нагадаем падзеі усяго 7-га тура. Пакуль што валодаюць мячом футбалісты Unix Labs. Ну, а мы будзем назіраць за іх выхадам з абароны. Нарчук аддае перадачу, але ж не праходзіць спроба ў партнёра. Нарчук у барацьбе за мяч збівае з ног суперніка і не даваў спачатку разгуляць стандарт. Яшчэ одно парушэнне цяпер з боку Эрола і зноў жа стандарт для БТ. Шукаюць варыянты футбалісты БТ-2, адна з самых выніковых каманд, насамрэч, па розніцы забітых прапушчаных знізу табліцы. 9-13 гэты паказчык у БТ ў юні, напрыклад, 7-7 пры розніцы ў 5 пунктаў. Што тычыцца гэтага 7-га тура, ён распачаўся ў Гомлі матчам дубля мясцовай каманды вышэйшай лігі з Астраўцом, 0-0 у той сустрэчы. Асіповічы скруціліся Салігорску, хай не скардзяцца на мяне заўзятары чыгуначніку, але пры ліку 0-6 нельга казаць нешта іншае. Мінск-2 у першым матчы пад кіраўніцтвам Сергея Крата сенсацыйна перамог ліду 2-1. Вална здабыла першую перамогу, перагуляўшы Слуцк, таксама першая паразка у сезоне 3-2. Смаргонь саступіла з К 19-38 0-1. Маладзечна нанесла
першую паразку слоніму 1-0 і апошнім матчам быў сённяшні ў Гомлі, дзе Бумпрам на сваім хатнім стадыёне саступіў Невездоўбізна 0-1. Вось такая у нас праграма тура, не самы ён выніковы, калі адкінуць гульню Асіповічах, то насамрэч можам мы заўважыць, што даволі мала каманды забівалі ў гэтым туры. Была у нас і нулявая нічыя, і хапала мінімальных перамог. Ну, у нас тым часам парушэнне правілаў. Платон Каласоўскі знаходзіць гэты фол. Ну і будзем глядзець мы за стандартам з боку Батэ. Ад маладых барысаўчан гэта заўсёды можа быць цікава, яны любяць прыдумаць нейкі крэатыў. Ну а мы будзем назіраць, ці атрымаецца зараз штосьці зрабіць. Сам жа Каласоўскі і Ігнат Куімаў каля мяча. Ну і Платон штосьці партнёрам падказвае, прабягае. Міма Куімаў падае, але першы на мячы футбаліст Юні Павел Клянё, прычым, які прыйшоў дапамагаць у абарону. І даходзіць мяч да Матвея Коўрука, які будзе выконваць удар ад сваіх варот. Моцны закід у бок Клянё, але ж той прайграе барацьбу Ягору Махначу. Зноў жа мяч на палове поля Юні, зноў жа Матвей Коўрук, галкіпер насамрэч цікавага лёсу, калі насамрэч Батэ выйграваў кубак і ўзгадвалі апошні барысаўскі еўракубкавы сезон пры Кірыле Альшэўскім, то там у запасе знаходзіўся якраз Матвей. Гуляў ён і за Арсенал Дзяржынскі, і за Брэсцкае Дынама. Многа быў на праглядах, што ў Еўропе, што ў Расіі. Але ж вось апошні сезон у Астраўцы, другое кола дагэтуль у Слуцку, а ў гэтым міжсезонні пераехаў Коўрук бліжэй да хаты, бліжэй да Мінску і стаў гульцом Юні Ікс Лабс. Працягваем сачыць. Мацей Коўрук з мячом якраз. Ну і чуем па трыбунах Юні. У прынцыпе, гэты невялічкі стадыёнчык больш на палову запомніўся. У прынцыпе, у пратаколе можам мы пабачыць лічбачку 10 ў 200 глядачоў, што для мінскай каманды першай лігі, ну, зусім няблага. Ведаючы, колькі збіраюць у вышэйшым дывізіёне сталічныя каманды, выключаючы Дынама, то гэта зусім неблагі паказчык. Будзе цікава паглядзець, ці гэта эфект навіны і эфект PlayStation, які будзе разгуляны арганізатарамі ў сённяшнім матчы, ці гэта сапраўдная падтрымка. Хацелася б, каб гэта было другое. Ну а мы нагадаем, што нашым партнёрам не толькі нашай першай лігі, але і нашай трансляцыі з'яўляецца букмекерская кампанія MaxLine, і яна для сваіх новых гульцоў прапановвае цікавы бонус 100 фрыспінаў і, як кажуць у рэкламах, гані гусей. Ну а мы будзем сачыць пасля гэтай інтэграцыі за футболам далей. Падтрымліваюць у каментарах больш Батэ, заклікаюць працягваць кубкавую тэндэнцыю. Ну і цікава, што барысаўчане сустракаюцца якраз з мінскай камандай, хаця і не з дублем Дынама, гэта было б, ну, зусім цікава. Але ж не сайшліся календарамі, хаця белаблакітныя ў гэтым туры павінны былі гуляць зорчы, але ж гульню перанеслі на рэзерваваную дату з-за таго, што 9 футбалістаў гэтай каманды адразу складаюць аснову зборнай Беларусі да 19 гадоў, якая будзе змагацца ў кваліфікацыі да еўра. Ёсць там і два хлопцы з Юні Ікс Лабс. Ёсць і прадстаўнікі іншых розных акадэмій. Але ж толькі Дынама 9 футбалістаў
аддало. І будем сачыць за выступамі нашай каманды, якая яшчэ не паспеўшы прыляцець на кваліфікацыю, атрымала 3 пункты ў актыў з-за таго, што зборная Латвіі па палітычных прычынах адмовілася са зборнай Беларусі гуляць. Усе добра ведаем пра зусім незразумелы са спартыўнага пункту погляду, які удар ад Платона Каласоўскага. Мацвей Коврук не без праблем цягне. І вуглавы першы ў нашым матчы. Не зусім зразумелы са спартовага пункту погляду закон у Латвіі, як і ў Літве і ў Эстоніі існуе, што мясцовым спартсменам забаронена сустракацца са спартсменамі з Беларусі, Расіі. І добра мы ведаем, што з-за гэтых законаў некаторыя зборныя Беларусі нават атрымліваюць першае месца ў групах, нават не гуляўшы. Успамінаем, канешне, яшчэ дзяўчат да 17 гадоў, якія атрымалі сабе ў групу Латвію і Эстонію. 2 перамогі і, па сутнасці, трэцяя гульня ўжо нічога не вырашала, бо нашы дзяўчаты выходзілі з групы з першага месца. У нас тым часам падача з вуглавога, але ж адбіваюцца футбалісты Юні. І вось, можа быць, контратака. Ляцеў да мяча Яўген Сакута. Але ж не паспеў. Клякін адпраўляе мяч наперад. Падбярэзны паветра выйграе. І аут. Толькі аут на карысць Батэ, хаця лаўка Батэ прасіла прызначыць штрафны за даволі жорсткай гульні Даніла Падбярэзнага. А мы надалей глядзім. Барацьба пакуль за мяч працягваецца. І нават футбалісты Батэ нават ужо адны са сваімі змагаюцца, каб гэты самы мяч здабыць. Здабылі. Мікалаеў аддаў перадачу туды ў край да трыбун. Ну і чуем Юні. Пайшоў закід. Ну і пры гэтым пры падтрымцы трыбун больш актыўны зараз Батэ. Платон Каласоўскі на партнёра Мікалаеў скінуў няўдала. І Юні ў контрвыпад выходзіць, але ж не атрымалася Арола Нгінсопа знайсці. Вось зараз камерунец уступае ў барацьбу, мяч перахапляе. І не карыстаюцца гэтым перахопам партнёры. Пры тым, што Дмітрая Тураўца зараз запрэсінгавалі так, што ледзь не памыліўся выхаванец мінскага Дынама. Дарэчы, што тычыцца вось гэтага абаронцы, вельмі цікавая у яго не футбольная, пазафутбольная кар'ера, бо гуляе Дзіма толькі тады, калі гэта дазваляе служба ў Міністэрстве надзвычайных спраў. Перыядычна ён прапускае гульні сваёй каманды, як ёсць у Юні, як было і ў Астраўцы, напрыклад, і ў дынамаўскім дублі, адкуль Дзіма і выйшаў. З-за таго, што ў яго банальна занятыя даты зменамі на асноўнай працы. Ну і калі, не ведаю, трэба будзе вам выратаваць коціка ці патушыць нейкае вогнішча, да вас можа прыехаць сапраўдны футбаліст першай лігі. Вось такая цікавостачка. Ну а мы назіраем за працягам нашай гульні. Многа барацьбы, а 20-я хвіліна, і лік пакуль не адкрыты. У вышэйшым дывізіёне, дарэчы, таксама хапала сёння матчаў. 4 супраць 2 у першай лізе. Ну і пра іх хутка пасля гэтай атакі. Арол аддае перадачу на Клянё. Ну і пакуль Павел не той, каб заўважны, хаця нападаючы з сур'ёзным рэзюмэ, з сур'ёзным імём для беларускага футбола, асабліва для першай лігі, але пакуль Арол Нгінсоп у першую чаргу больш заўважны у атацы Юні. Пакуль што не бачым мы асабіста і Ярослава Храмцевіча.
бо даволі плотна супрацягу дзейнічаюць супернікі. У вышэйшым дывізіёне ўсё пачалося сёння сустрэчу ў Магілёве, Дняпро Динамо Брест 1-1, потым у Новаполацку Славія ўсё ж такі перарвала сваю не лепшую тэндэнцыю, здабыла перамогу над Нафтанам 1-0 і Торпеда Белас і Віцебск разышліся мірам 1-1. А 20-й праз 6 хвілін у нас распачнецца сустрэча Арсенала з Дзяржынска і МЛ з Віцебска. Закид у бок Тимофея Статкевича, збіваюць таго з ног, але без парушэння правілаў, адказ Батэ, але ж не даходзіць мяч да Матвея Тоўкача. Працягваецца атака Юні, нягледзячы на тое, што вялікая колькасць футбалістаў у нас знаходзілася на газоне, і сканчваецца яна так, як і пачыналася, фолам. Будем глядзець мы за стандартам для Unix Labs. Тут, як мы ўжо казалі, много увагі будзе на таго ж Дмітрия Тураўца, хаця той же Ярослав Храмцевич можа паспрабаваць і прабіць, у прынцыпе, прыкладна метраў 25-27 да варот. І можам мы дачакацца і прамога удара. Хаця бачым мы, што Храмцевич да мяча нават не падходзіць. У нас каля мяча я бачу Тимофея Статкевича, і каля мяча таксама яшчэ адзін футбаліст. Гэта Яўген Радзько. Статкевич прабівае па воротах, Клякін перад сабой адбівае. Юні працягвае атаку, няўдалы закід і удар ад ворот. Вось такая першая небяспека каля ворот барысаўчан, але ж не здолелі яны. Не здолелі футбалісты Юні скарыстацца сваім шансам. І вось цікава, што Яўген Радзько прабіваў, хаця той же Ярослав Храмцевич, напрыклад, можа прыкласціся да мяча, і той же Арол Янцоп можа. Ну, в прынцыпе, даволі такі добры, далёкі удар ёсць у Дзяніса Хвастовіча, напрыклад, але ж гэта трэнерскае рашэнне, гэта ў першую чаргу каманднае рашэнне, і мы у распранальную Юні, канешне, не полезем. Глядзім далей. Хвастович атрымаў перадачу ад Тураўца. Няўдалая спроба згуляць наперад, і закід ад Батэ у бок Матвея Тоўкача, але там Дмітрий Туравец першы на мячы. Праз цэнтр на Сакуту, той далей на Хвастовіча. І вось пры пачатку атакі футбалісты Unix Labs нават у тройку цэнтральных садзяцца, каб быў перавес. І глядзім далей за магчымай атакай Юні. Хвастовіча дае перадачу наперад, Храмцевіча асцярожненька так прыпіхнуў супернік, прычым зрабіў гэта без парушэння правілаў, і Батэ ў сваю атаку выходзіць. Тоўкач не здолеў перагуляць суперніка, ну і зноў сутычка. І цяпер ужо паляцеў па стадыёне свісток Аміна Куркхелі. Арчук адгуляўся на Сакуту. І пакуль што Юні валодае мячом на сваёй палове поля. Глядзім далей. Перахапілі барысаўчане, лятуць у контратаку, няўдалая перадача, але ж падбор за Мікалаевым. І сыходзіць мяч па-за межы поля. Для Аміна Куркхелі гэтая сустрэча становіцца 67-й у межах першай лігі. У гэтым сезоне ён ужо працаваў у чацвёртым туры на матчы СКА 1938 і Асіповічаў, які скончыўся перамогай мінскай каманды з лікам 3-2. 5 сустрэч апошнім годам Амін Куркхелі правёў у чэмпіянаце. 4 жоўтыя карткі, 1 прамая чырвоная і 2 пенальці. Вось за апошні сезон такія
паказчыкі статыстычныя. На матчы Юні Амін Куркхелі апошні раз працаваў у 34-м туры, калі айцішнікі саступілі бабруйскай Белшыне з лікам 2-6. У тым матчы карта Амін Куркхелі не прадэманстраваў і паставіў один пенальці ў вароты Юні Ікс-Лабс, які рэалізаваў Уладзіслаў Салановіч. Дарэчы, на матчах дубля Батэ Амін Куркхелі не працаваў да гэтага дня ніводнага разу. На сустрэчах Юні адзін выпадак вось таго самага 34-го тура. Падбярэзны на Хвастовіча. Нарчук. Няўдалая перадача, вяртаецца да яго мяч. Клянё спрабуе на Арола закінуць, але ж барысаўчане перахапляюць і выбіваюць мяч па-за межы поля. Ну і калі агулам глядзець усю статыстыку Аміна Куркхелі ў першай лізе, то 66 матчаў, 191 жоўтая картка, 4 з іх для футбалістаў былі другімі, 1 прамая чырвоная і 6 пенальці прызначыў Амін Куркхелі. Што тычыцца агульнай кар'еры арбітра, то 275 сустрэч на розным узроўні прафесійным правёў Амін Куркхелі, але скажам пра працяг пасля гэтай атакі. Не даходзіць мяч да Нарчука, даходзіць да Матвея Тоўкача. І той супраць Дзяніса Хвастовіча вядзе барацьбу на газоне. І Тоўкач, і хтось з футбалістаў Юні. У Аміна Куркхелі 276 матч на прафесійным узроўні, 836 жоўтых картак, 16 з іх сталі чырвонымі для футбалістаў, 5 прамых чырвоных, 44 пенальці. Вось такая статыстыка для рэферы, які у гэтым годзе адзначыў свой 35-й дзень народзінаў. У мінулым неблагі для мінора футбаліст. Успамінаюць, канешне, яго добрым словам заўзятары гомельскага ДСК, дзе Куркхелі многа і актыўна забіваў. І прычым, калі я не памыляюся, нават у адным з розыгрышаў Кубку Беларусі Амін Куркхелі ледзь не лепшым бамбардзірам стаў, калі ДСК там калі не памыляюся, нават да паўфінала не даходзіў. Вось такая цікавая гісторыя гадоў 15 таму. Ну, нас тым часам валодаюць мячом футбалісты Юні. І даходзіць пас да Нарчука. Пакуль што ў нас у першай сустрэчы хатняй на груганах для Юні Ікс-Лабс галоў не забіта Хвастовіч. Ну і ведаеце, першы ж аўтар забітага гола войдзе ў гісторыю як той самы дэбютант груганоў. Тым часам у нас мяч ідзе ў штрафную барысаўчан. Вас якраз казалі бы пра магчымы гол, але ж высока мяч ідзе пасля гэтай падачы, ніхто не дацягнуўся. І вось барысаўчане выходзяць з абароны, але ж выходзяць не вельмі ўдала. Туравец на Нарчука. Нарчук перавод на Хвастовіча. Той мячом завалодаў. 30-я хвіліна у нас ідзе, пакуль што 0-0 без насамрэч такіх 100% эпізодаў. Быў у Юні момант са стандартам, калі Клякін перад сабой адбіваў. А ў Батэ, ну толькі што вось гэты удар нізам ад Платона Каласоўскага можам мы ўспомніць, з якім справіўся Матвей Коўрук. Закид не праходзіць на далёкі ад нас левы край атакі Юні Ікс-Лабс. Батэ спрабуе адказаць сваім закідам. І Матвей Тоўкач не здолеў перакуляць двух абаронцаў. Хвастовіч корпусам прыкрыў. Туравец мяч адабраў. Ну і вось Юні на сваёй атацы. Яраслаў Храмцевіч. Храмцевіч на мячы гэта заўсёды небяспечна. Але ж два супернікі. У Храмцевіча, здавалася б, мяч адбіралі. Зноў жа Храмцевіч захоўвае мяч у гульні. Клянё прабівае, але ж блакуецца гэтая спроба. І вось
першы у нас сапраўды небяспечны, сапраўды 100% эпізод каля ворот БТ-2. І Падбярэзны адгуляўся зноў жа на Хвастовіча. Зноў на палове поля Юні мяч. Хутка Дзяніс яго на Яўгена Сакуту адпраўляе. Роланд Гінсоп. Той надалі на Падбярэзнага. Падбярэзны няўдала падае. Сутыкаецца з супернікам і зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Паглядзім за гэтым стандартам. Вось тут ужо можна акцэнтаваць увагу на Дмітры Тураўцы. І ведаем, бачым мы, што у першых радах ён у барацьбе, падача, але ж барысаўчане паветра выйграюць. Падбор будзе за Юні. І яшчэ адзін вуглавы мы з вами пабачым. Тимофей Статкевич зноў будзе выконваць падачу з-па-за межу поля. Гучыць свісток Аміна Куркхелі. Трэба зараз футбалістам спыніць барацьбу. За лішні градус далі яны у гэтым змаганні. Падача. Барысаўчане на версе выйграюць. Гэта Мікалаеў быў. Выбіты мяч. Падбярэзны гуляе на Коўрука і Мацвей спакойна. Мяч прымае. Ну і у нас тут павінна прайсці некалькі секунд, каб узняўся на ногі Дзяніс Хвастовіч. Трымаўся за галаву. Сёння намінальны абаронца па арыгінальнай пазіцыі. Апорны цэнтральны паўабаронца. Усё з ім добра, і Юні будзе сваю атаку пачынаць. Дарэчы, што цікава, глядзім мы сёння на сустрэчу адной з каманд, якая прама кажа пра свае мэты выхаду у вышэйшы дывізіён, хаця пры трапленні туды Юні трэба будзе шукаць натуральнае поле. Вось Роланд Гінсоп аддае перадачу на партнёра, прабівае там Яўген Сакута, але ж прабівае, гэта громка сказана. Вось такая спроба. І зноў жа выходзіць у нас з абароны БТ. Што цікава, апошнім годам былі фінансавыя праблемы у Юнікс Лабс, але ж гэтыя праблемы каманда прыкладна у сярэдзіне лета здолела вырашыць, хаця і прыйшлося пераехаць з Дынама Юні на Сак Алімпійскі. Цяпер каманда будзе прымаць супернікаў на груганах, і насамрэч гэта ўжо добрая навіна, бо ведаючы добра поле у раёне Акадэміі навук, не хочацца, каб там у прынцыпе хтосьці гуляў не толькі ў першай лізе, але ж і у аматарскіх дывізіёнах. Ну а для Юні пры умове вырашэння задачы выхаду ў вышэйшы дывізіён трэба будзе параскінуць мазгамі, дзе гуляць у эліце. Груганы не будуць падыходзіць, гэта поле штучнае. Застаецца, канешне, той же Сак Алімпійскі, яго поле з натуральным пакрыццём, хаця у федэрацыі футбола часцяком кажуць пра тое, што трэба забараніць гуляць і там з-за сур'ёзных тэхнічных абмежаванняў. Ёсць там пэўны бар'ер паміж полем і трыбунамі, і вось Сямён Пінчук, футбаліст сучасны Баранавічаў, з гэтым бар'ерам знаёмы лепш за ўсіх, асабліва яго калена, якім ён аб гэты бар'ер пабіўся. Выбыў амаль на год з-за разрыву крыжаабразных звязак калена, і вось праз Баранавіча вярнуўся у вялікі футбол, вярнуўся ў вышэйшы дывізіён разам якраз з Баранавічамі, будучы ў арэндзе. Ну а потым скасаваў ён кантракт з Мінскам і перайшоў у горад лодачак на
паўнавартасны кантракт. У нас тым часам Сакута аддае перадачу на Тураўца. Ну а калі глядзець, то Ярослав Храмцевич спрабуе ўрвацца ў штрафную, не атрымліваецца гэтага. І не атрымліваецца перадача. Барысаўчане спрабуюць перайсці ў атаку. Але ж Арол Генцоп мяч перахапіў, але ж гучыць свісток Аміна Куркхель. Дзе яшчэ можна гуляць у Мінску? Канешне, першы варыянт, але гэта варыянт для заможных. Гэта нацыянальны стадыён. Другі варыянт таксама нешта з барскага. Гэта стадыён Дынама, які не тое, каб і рвецца прымаць футбольныя матчы, а хутчэй рвецца прымаць выставы машын, легкаатлетычныя спаборніцтвы, кіна і футбола паказы, ўсё іншае. Ёсць стадыён Трактар, але яго трэба будзе дзяліць з футбольным клубам Мінск. Ну і там пытанне да кошту арэнды. Але ж насамрэч сумна, што ёсць у Мінску добры стадыён для вышэйшага дывізіёна з добрай, якаснай палянай. Гэта стадыён Тарпеда, але ж трыбуны і ўсё вакол поля патрабуюць велізарнай увагі. Ну і была б цікавая гісторыя, насамрэч, калі б Unix Labs калісьці ўзняліся ў вышэйшы дывізіён, узялі б сабе стадыён Тарпеда і аднавілі яго, зрабіўшы зноў жа даступным для футбола. Пад гэта можна і колеры на чорна-белы змяніць, як яны былі ў арыгінале. Ну і можа і назву пад Тарпеда, але гэта ўсё такія вось развагі. Стандарт у нас для БАТЭ-2. Насамрэч сумна за лёс стадыёна Тарпеда. Для вялікай колькасці заўзятараў з раёна аўтазавода гэта сур'ёзная страта і вялікая мара аб аднаўленні. Падача. Арол Генцоп выйграе паветра. І гэта аут на карысць Unix Labs. На карысць БАТЭ-2 ад футбаліста Unix Labs мяч пайшоў па-за межы поля. І будзем глядзець мы за Ярославом Кузьменком. Можна паспрабаваць і ў штрафную. Кузьмянок разганяецца. Закід на мяжу штрафной. Але ж там Павел Клянё на падборы. Мацнейшы вынас. Ну як жа ніхто не заставаўся пад магчымую контратаку. Unix Labs усё на абарону сваіх варот. І вось яшчэ адна магчымасць для БАТЭ. Падбярэзны яе нівеліраваў зараз, выйграўшы хуткасную дуэль у таго ж Кузьмянка. Каласоўскі скідае на Кузьмянка. Платон Мікалаеў не даходзіць да Ягора мяч. Ну і вось Ягор Махнач гуляе на галкіпера. Міхась Клякін, які сёння абараняе вароты БАТЭ. Ну і цікава насамрэч, што пасля кубкавага фіналу маглі б у дублі даць практыку таму ж Арсенію Скапцу, які у асноўным складзе перыядычна выходзіць у эліце, але ж з добрай формай Данілы Сокала, з наяўнасцю Сергея Чэрніка перыядычна становіцца і трэцім. Ну і вось у нас яшчэ адзін момант незадаволенасці на лаўцы Юні, але ж трэба зараз думаць пра абарону. Платон Каласоўскі аддае перадачу на партнёра. Тоўкач! Каціць мяч міма Мацвея Корука, заадно і міма варот. Але ж быў там рыкашэт і гэта вуглавы для Unix Labs. Чуем мы падтрымку Платону Каласоўскаму. Давай, Платоша, ляціць ад Евгения Дергая.
спецыяліста, які застаўся у трэнерскім штабе БАТЭ-2, нягледзячы на тое, што Іван Мігаль перабраўся ў Астравец. Яўген Дзергай застаўся у Барысаве. Нейкая камбінацыя ў БАТЭ рыхтуецца. Ці хтосьці там каля вуглавога заўзее за Вестхэм. Падача! Прабіваў Ягор Махнач, не вельмі ўдала, але як жа праспалі 47-га нумара барысаўчан футбалісты Юні. Ну і пакуль у нас 5 хвілін застаецца да сканчэння асноўнага часу першага тайма. Ну і вось, актыўна ўключаюцца ў прэсінг госці. Вымушаюць Юні памыліцца, але ж парушэнне правіла. Кляннё хутка разгуляў. Нарчук. Сакута. Натуралца згуляў. І Дзяніс Хвастовіч з мячом. Надалі Падбярэзны. Разганяецца па краі. Уздымаецца супраць яго Кузьмянок. І тут спроба ад Падбярэзнага, такое пачуццё, што па створы варот нават згуляць, бо не вельмі чакаў Клякін гэтага закіду. І будзем назіраць за чарговым эпізодам. Шахновіч перавёў на Ягора Махнача. Той нікуды не спяшаецца. На Міхася Клякіна згуляў. Клякін далей на партнёра. Кісель. Шахновіч. Клякін. Не самая упэўненая перадача, але ж барысаўчане спраўляюцца. Класоўскі. Ёсць скідка на партнёра. Ёсць магчымасць развярнуць атаку. Мікалаеў. Качнуў. Падбярэзнага, змясціўся ў цэнтр, прабівае, трапляе кагосьці з гульцоў Юні. І ў БАТЭ пайшлі небяспекі, удар здалёк, але ж гэта вышэй за браму. 43-я хвіліна у нас падышла да сканчэння. Мы можам адзначыць, калі хтосьці сочыць за нашай сустрэчай, але хоча ведаць, што адбываецца ў Барысаве на гарадскім басіку для БАТЭ, адкрыў лік на 5-й хвіліне супрацьстаяння Арсенала і МЛ. Скончыліся падзеі чэмпіянату Расіі, напрыклад, сканчваюцца падзеі і топ-чэмпіянатаў, ну а чэмпіянаты Беларусі, што ў вышэйшай лізе, што ў першай толькі разганяюцца. БАТЭ-2 у атацы, гэта Кузьмянок. Даходзіць перадача і да Валерыя Кіселя, цэнтральнага абаронцы. Махнач наперад адціснулі там аднаго з яго партнёраў, і Ролан Гінцопа збіваюць з ног. І Даніл Нарчук распачынае гульню пасля стандарта. Хвастовіч. Одна перадача на Нарчука. Той далей на Тураўца. Туравец сам пайшоў, аддаў перадачу далей у край. Дзерадзькоў дзейнічае. Клянё. Ужо нібыта на пазіцыі дзясяткі гуляе Павел Клянё. І заходзіць мяч усё ж такі у вароты БАТЭ. Хто ж там забіў, хто ж там атрымлівае віншаванні? Вось такая вось распасоўка. Серыя памылак і Тимофей Статкевич, расійскі футбаліст, забівае за Юні Ікслабс. 1-0 у нас на 45-й хвіліне. На 45-й минуте матча счет открывает Тимофей Статкевич. Пачаў гэту атаку разгортваць Дмітрый Туравец, працягнуў Яўген Радзько, далей Павел Клянё. Клянё падаў штрафную, Клякін памыліўся са скідкай, і абаронцы не падстрахавалі.
І Тимофей Статкевич все ж таки здолеў перавесці мяч у вароты. Што тычыцца Статкевича, першы гол для яго у першай лізе Беларусі. Выхаванец санкт-петербургскага «Зенита» открывае лік у нашым матчы і, як мы ўжо казалі, уваходзіць у гісторыю. Гэта першы гол Unix Labs на новай хатняй арэне. Ну а пакуль 15 хвілін адпачнем, адпачнуць заўзятары, адпачнуць футбалісты, адпачнуць арбітры і вернемся на Груганы хаб, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на стадыён школы Груганы, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2 супрацьстаяння Юні Ікслапс і Батэ 2. 1-0 пасля першага тайма. Тимофей Статкевич на 45-й хвіліне вывеў Юні наперад і рыхтуецца замена у складзе Юні. Ягор Сямёнаў, 10-й нумар, з'явіцца на футбольным полі. Ну і паглядзім, хто у нас пойдзе адпачываць. Место Тимофей Статкевич пайшоў адпачываць. Аўтар забітага гола Ягор Сямёнаў павялічвае, скажем так, астравецкую дыяспору у складзе Юні з тых футбалістаў, якія менавіта з паўночнага захаду Беларусі перайшлі у сталічную каманду. Цяпер іх 4. І будзем глядзець, як гэтая ракіроўка спрацуе. Сямёнаў футбаліст вопытны, і Смаргонь была ў яго біяграфіі, і Слуцк, і многія іншыя каманды. Вялікая колькасць матчаў і на ўзроўні вышэйшага дывізіёна, і на ўзроўні першай лігі. Ну і паглядзім, што ён сёння нам прапануе. Ну і будзем глядзець, што прапануе Батэ 2, якім трэба вяртацца ў гульню, якім трэба сёння, безумоўна, забіваць, бо ўсё ішло як трэба да 45-й хвіліны, дзе каманда прапусціла, здаецца б, звычайную атаку, але ж памыліўся на вынасе Міхась Клякін, галкіпер. І здолеў Статкевич забіць. Ну а нас тым часам Батэ разганяе сваю атаку. Ну і мы хуценька перайдзем да стартавых складаў з улікам замены і судзейскай брыгады, з якой пачнем. Амінкур Келі, Гомель арбітр у полі. Галоўны яго асістэнты Андрэй Пугач, Андрэй Садлоўскі. Першы з Хойнікаў, другі з Гомля Александр Клемінаў, Мінск. 4-й арбітр Дмітрый Доля з Гродна, інспектор сустрэчы. Склад Юні на другі тайм. Матвей Коўрук, галкіпер, 35-й у полі. Дмітрый Туравец, 3-й, Даніл Падбярэзны, нумар 6. Паглядзім за гэтай атакай, працягнем пра склады. Храмцевич выбягае па-за межы поля, але ж рыкашэтам ад суперніка мяч ідзе. Даніл Нарчук, 7-й, Яўген Сакута, 8-й, Арол Нгенцоп, 9-й, Ягор Сямёнаў, 10-й, Ярослав Храмцевич, 11-й, Павел Клянёк, капітан каманды, 23-й, Денис Хвастович, 67-й, Яўген Радькоў, 91-й, Алексей Михайлов, галоўны трэнер. Падача! Не даходзіць справа да удара, Нарчук на падборы. Зноў жа Батэ выйграе паветра. І аут на карысць Батэ 2. Што тычыцца барысаўчан, ніводнай замены ў перапынку. Міхась Клякін, галкіпер, Роман Аліеў, Платон Каласоўскі, Матвей Токач, Ігнат Куімаў, Яўген Шахнович, Дмітрый Карашкевич, Ягор Нікалаеў, Ягор Махначев, Валерый Кісель і Ярослав Кузьмянок. Вось такі стартавы склад ад каманды Віталя Рагошкіна. Ну а мы, агучыўшы склады, Батэ нават не ўзгадвалі нумары, бо ніводнай ракіроўкі у нас не адбылося. І сочым за футболам. Сямёнаў спрабаваў у разрэз аддаваць, не атрымалася. Каласоўскі на партнёра, але там Падбярэзны дапрацоўвае. А Юні ў сваёй атацы. Храмцевич на дрыблінгу на Падбярэзнага скідае, і 2-0 на карысць Юні Ікслапс. Але ж зафіксаванае становішча па-за гульнёй, і гэты гол не будзе залічаны. Хаця Даніл Падбярэзны ўжо паспеў бегчы святкаваць, але ж зрабіў гэта занадта рана. Батэ ляціць у сваю атаку адказ. Збіваюць знов Паўла Клянё, парушэнне правілаў. І у нас застаецца лік 1-0 на карысць Юні Ікслапс. Глядзім далей. Моцная перадача. Радькоў за мяч зачапіўся, здолеў пракінуць далей на ход, але ж барысаўчане нічога Яўгену зрабіць не дазваляюць. Клякін будзе уводзіць мяч
ад сваіх варот. Ну, адзінае, што забыліся мы зрабіць, гэта з тымі, хто далучыўся да нашай трансляцыі перапынку, пазнаёміцца. Сёння на сустрэчы для вас працуе каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Усе фармальнасці у нас зробленыя, усе моманты мы з вами удакладнілі, і цяпер сочым за футболам, цяпер атрымліваем асалоду ад гульні. І вось такі у нас антураж з уключанымі пражэктарамі. Ведаеце, такая невялічкая беларуская ліга чэмпіёнаў у нас. Па антуражы чыста футбольнае поле, вечар, нядзеля, усё як сапраўды патрэбна. Хаця, магчыма, і невялічкія трыбункі, але для мінскай каманды, асабліва ў першай лізе, многа і не трэба. Магчыма, і штучнае пакрыццё, але ж хто на ім не гуляе. І вось такі у нас невялічкі утульны стадыёнчык. Падача! Адбіваюцца барысаўчане. Свечка над полем. Запальваецца гэтым мячом, но мы запалім свечку за большую колькасць галоў у нашым сённяшнім матчы. Ну і просяць нас падказваць арбітрам, ці быў чысты гол, ці не быў. Але ж гэта ўсё прэрагатыва рэферы. Як казалі калісьці ў старажытным Рыме, дуралекс седлекс, закон суровы, але гэта закон. Ну і закон сёння гэта Амін Куркхелі, яго партнёры. Ролан Янцоп прабівае па варотах, прабівае міма. Таму, калі арбітры бачаць становішча па-за гульнёй, яно там было. Ну і з нашай пазіцыі не вельмі зразумела, бо па дыяганалі мы знаходзімся ад эпізоду. І працягваем сачыць за гэтым матчам. Ну тут усё проста. Калі арбітр памыліўся, арбітр атрымае пакаранне. Калі арбітр зрабіў усё дакладна, арбітр малайчына. Гэта ўсё проста. Ёсць Дмітрый Доля, ён таксама многа адсудзіў на ўзроўні вышэйшага дывізіёна. Ён усё добра ведае, разумее. І Ягору Сямёнову мяч у руку трапляе. Амін Куркхелі нібыта выбачаецца за гэты свісток. Ну, у нас парушэнне правілаў, якое можа пацягнуць насамрэч на першую жоўтую картку, але ж пакуль прытрымлівае яе Амін Куркхелі для Яўгена Сакуты, хаця так занадта жорсткавата згуляў у нагу свайму апаненту. Хто можа з'явіцца на поле ў каманд у юні? Два галкіперы: Роман Бабаёў, Кірыл Панкратаў. З палявых Павел Вакуліч, Яўген Война, Роман Сідарович, Веніамін Касцюковіч, Дмітрый Селіванаў, Александр Кротаў, Даніл Чаргейка. Цікавая лаўка, много вопытных футболістаў, много пагуляўшых, но есть і маладыя. Што тычыцца Батэ, Алексей Шылак, галкіпер. З палявых Ягор Чуеўскі, Назар Шчэрбакоў, Алексей Панасевіч, Глеб Потапінак, Артём Шрэйнар, Елисей Старыкаў, Ягор Фіськоў, Мацвей Гаўрыла. Усё маладыя хлопцы. У нас тым часам падача ад Каласоўскага, але дакладна ў рукі Мацвею Коўруку. Коўрук нікуды не спяшаецца, мяч кладзе на газон і моцна яго выносіць наперад, у бок клянём. Але той недакладна зачапіўся, толькі аут зарабіўшы для сваёй каманды. Барысаўчане вяртаюць сабе валоданне. Ігнат Куімаў спрабаваў тут праз двух супернікаў прабіцца, не прабіўся. Коўрук. І пайшла моцная перадача, разганяецца атака праз Дзяніса Хвастовіча, які у нас наперад пайшоў. Храмцевіч. Сакута. І да Сямёнова даходзіць, скидка на Храмцевіча. Храмцевіч на партнёрах, это Клянё. Удар па варотах, Клякін цягне. Вось цяпер абарона працуе як трэба, на падборы, закід далей. Тоўкачу трэба паскарацца, Тоўкачу трэба дапрацоўваць, ён гэта і робіць, і утыкаецца ў Мацвея Коўрука, выклікаўшы гэтым свісток Аміна Куркхелі. 54-я хвіліна ў нас з вамі ідзе.
1-0 пакуль на карысць Unix Labs, але ж ведаючы спецыфіку матчаў з дублюючымі складамі каманд вышэйшай лігі, тут трэба казаць толькі пакуль Арол Генсоп все ж таки здолеў прабіць, хаця там яго спынялі як маглі абаронцы Батэ. Ну тут можна было б і пра пенальці насамрэч падумаць, хаця Амін Куркелі ўсё добра бачыў, добрая пазіцыя, і гэты пенальці ён не прызначыў. Зноў жа арбітрам нічога падказваць не будзем, не прасіце, бо яны самі ўсё добра ведаюць, яны гэтыя правілы вучаць, на зборы ездзяць. Ну і няхай застаецца рашэнне за імі, бо мы таксама можам недакладна падказаць. Ну і вось зараз Батэ ў атацы, хаця перарве яе становішча па-за гульнёй. Хвастовіч распачынае атаку сваёй каманды. Пасля стандарта зноў жа Дзяніс. Коўрук. Мацнейшы закід. Вось такі вертыкальны футбол пачынаецца ад Юні. Ёсць два масіўных нападаючых, і Клянё, і Генсоп могуць барацьбу весці, могуць корпусам дзейнічаць, могуць галавой гуляць. Ну і таму на гэта можа быць разлік. Ну, у нас пакуль што вуглавы на карысць Unix Labs. І замест Статкевіча, які пайшоў на замену, у нас за стандарт цяпер адказвае Ярослав Храмцевич. Падача на далёкую стойку, і Нарчук сутыкаецца з супернікам галавамі. Патрэбная дапамога абодвух дактароў. Роман Аліеў у нас на газоне, 2 сёмых нумары у нас сышліся ў барацьбе. Ну, Евген Сакута падышоў да свайго доктара, забраў ваду, каб раздаць партнёрам хутчэй. Працуюць Каміль Дурдыеў і Кірыл Малышаў зараз на полі, дактары Unix Labs і Батэ адпаведна. Ну і як заўсёды, хто з нашымі эфірамі менавіта знаёмы, ведае гэтую традыцыю узгадваць менавіта дактароў, узгадваць тых людзей, якія бароняць здароўе футбалістаў, людзей маленькіх, але робячых велізарную проста працу. Роман Аліеў атрымлівае дапамогу. Ну і адзін з запасных у Батэ знаходзіцца на броўцы. Гэта Алексей Апанасевич. Дарэчы, яго брат Кірыл учора стаў героем кубкага фіналу, зраўняўшы лік у сустрэчы. І вось цяпер Апанасевич малодшы на полі з'яўляецца. Даніл Нарчук пайшоў па-за межы поля. Ён сваю дапамогу атрымаў і зараз павінен некалькі секунд правесці па-за межамі поля, пакуль арбітры не дазволіць яму вярнуцца ў гульню. Роман Аліеў пакуль што атрымлівае дапамогу ад дактароў. Калі сёння Юні перамагае, каманда перамесціцца на 5-е месца ў турнірнай табліцы, 13 пунктаў будзе у мінскага калектыва. Батэ змесціцца на 16-е месца, 5 пунктаў, але горшая розніца і асабістая сустрэча з пінскай валной, якая была згуляна 1-1, не дазваляе барысаўчанам абыходзіць пінчан, бо розніца мінус 4 у валны, розніца мінус 5 у Батэ. Што тычыцца таго, што ў нас у табліцы разам з камандамі, Юні зраўняецца па пунктам з Лідай пры перамозе, падцягнецца на мяжу 1 пункта да СК, 3 пункты да лідараў Слоніма і Слуцка. Ніжэй Салігорск
і Дынамо 2 па 12 пунктаў, таксама Маладзечна 12 пунктаў, але ў Дынамо 2 гульня ў запасе. Нівадоўбізна 10, Орша 10, Бумпрам 10, Гомель 2-8, Астравец 7, Мінск 2-6, Волна БТ 2 па 5, Смаргонь 3, Осиповичи 1. Романа Алиева выводит доктары поза межи поля, и своим тренерам 7-й номер БТ2 показывает, что усё добра и менять его не потребно. Бяжить Роман Алиев, да, зоны адкуль яны с Данилом Нарчуком павінны вярнуцца ў гульню, вяртаюцца абодва, і абодва працягваюць удзел у матчы. Але замена ў БТ2 будзе рыхтавацца. Нягледзячы на гэта, Алексей Панасевич у нас на броўцы. Юні з мячом. Храмцевич аддаў перадачу на Семёнова. Семёнов далей на партнёра. Это быў Сакута. Той на край. Там у нас Падбярэзны дзейнічае. Коўрук. Моцны вынос. Але ж Павел Клянё разом з мячом ляціць па-за межы поля. Яшчэ адзін аут на карысць БТ2. Аліеў хутка закінуў мяч у гульню. І парушэнне правілаў з боку барысаўчан. Дмітрия Тураўца завалілі на газон. 61-я хвіліна у нас ідзе. І рыхтуе Віталій Рагочкін сваю першую замену. Да рэчы, у вышэйшай лігавым супрацьстаянні у нас перапынак. МЛ перайграе Арсенал з лікам 2-0. Коўрук пачынае моцным выносам атаку сваёй каманды. Храмцевич. І вось такая перадача не даходзіць яда да Семёнова. Адказ БТ. Але там адзін тоўкач, які прайграе барацьбу Дзянісу Хвастовічу. Падбярэзны, перадача на Семёнова. Семёнов можа і сам паспрабаваць прабіць, але скідае на Храмцевича. Ярослав праходзіць некалькіх апанентаў, але ж Клякін мяч забірае, які адскочыў далекавата ад футболіста Юні. І разгулялі барысаўчане праз бліжэйшага. Вось такая спроба, не вельмі ўдалая. Зчапіўся за мяч Радзькоў, і гэта аут на карысць Юнікс Лабс. Замена у складзе БТ2. Ідзе адпачываць Валерый Кісель. Замест яго Алексей Апанасевич. Апанасевич адразу месца бліжэй да атакі займае. Ну і будзем глядзець за тым, што малодшы з братоў сёння прапануе ў гульні. Пра Кірыла яго учорашні гол мы ўжо з вами тут узгадвалі. Добры ўспамін для заўзятараў БТ. Но у нас тым часам да Апанасевича мяч даходзіць. Апанасевич, удар па воротах 1-1. Што ж гэта за братэрская магія? Алексей Апанасевич, пра якога мы казалі. Чаго мы чакалі насамрэч, магчыма, яно здзейснілася. Ведаеце, кожны тур шукаюць заканамернасці ў гульні братоў Лісаковічаў. Ну а цяпер у вышэйшай першай лізе можна шукаць заканамернасці ў гульні братоў Апанасевічаў. 1-1. І тым цікавей нам будзе сачыць за канцоўкай матча. БТ2 вяртаецца ў гульню і забівае. Былі падыходы ў першым тайме, але ў тайме нумар 2 Юні больш прыціснуў. Юні больш стварае праблем каля ворот Міхася Клякіна. Але ж вось такі контрвыпад, добрая скідка ад тоўкача ў бок Апанасевіча. І Алексей
без опеки збягае на рандеву з Коўрукам, і заставалася толькі галкіпера перагуляць. І вось зноў жа Хвастовіч на Коўрука. Панасевіч быццам у брата батарэйкі забраў з фіналу кубка, зарадзіў, яшчэ і свае дзве ўставіў, і цяпер носіцца па гэтым поле. Нібыта ён за фінал кубку змагаецца. У нас тым часам 1-1. І будем глядзець за інтрыгай у нашым супрацьстаянні, ці пратрымаецца яна да сканчэння сустрэчы, і будуць каманды надалей забіваць. Паставілі мы з вами свечачку за вялікую колькасць галоў, пакуль наш прагноз пачынае збывацца. Конечно, не хочется паскардзіць заўзятараў Unix Labs, але ж усё ж таки мы нейтральныя заўзятары, хацім у першую чаргу ад футбола галоў. Конечно, і барысаўчане, і сталічныя заўзятары ад сваіх каманд чакаюць сёння перамогі. Ну а мы не паскардзімся, калі яны, напрыклад, там 3-3, 4-4 ў нічыю згуляюць, па пункце набяруць і пойдуць адпачываць і рыхтавацца да наступных тураў. І пенальці у нас у вароты БТ2. Вось яно чаканне вялікай колькасці галоў у руку камусьці з абаронцаў барысаўчан. Мяч трапляе. Ну і будем глядзець за Юні. Много у нас у каментарах скардзіліся на судзейства. І вось яно паварочваецца да Юні. Як чакалі менавіта людзі у каментарах. Арон Генцоп будзе выконваць гэты пенальці. Міхась Клякін яму супрацьстаяць. І паглядзім за гэтай дуэллю. Арон Генцоп супраць Міхася Клякіна. И кто у нас пераможа? Молодость и опыт. Генцоп пробивает, трапляя у стойку ворот. И Клякин ідзе свае віншаванні атрымліваць. Галкіпер ляцеў у той жа вугал, што ішоў мяч, але ну складана там было дацягнуцца, хаця і высокі Міхась Клякін, але ж Арон Генцоп спрабаваў да вернага у вугал, але занадта даў у гэты самы вугал. Стойка ворот арэны, якую называць груганы хаб, ратуе сённяшніх гасцей, хаця і добра знаёмых з гэтым стадыёнам. Но у нас Юні зноў жа ў сваю атаку. Арон Генцоп з мячом сустракаецца, будзе спрабаваць выправіцца ўжо ў гульні, аддае на Сямёнова. Дарэчы, цікава, чаму Ягор не прабіваў гэты 11-метровы. Гуляючы за Астравец апошнім сезонам, Ягор Сямёнаў забіваў БТ2 менавіта з кропкі. У нас яшчэ одна замена рыхтуецца ў складзе БТ2, але пра гэта пасля атакі. Нас якраз пра Сямёнава перадачай на Нарчука працягваецца гэты наступ. Клякін адбівае перад сабой вынас ад абаронцаў бока Панасевіча. Но рыхтуецца на поле з'явіцца Матвей Гаўрылаў. 22 нумар БТ2. Паглядзім, ці спрацуе гэтак жа якасна і другая замена ад Віталя Рагошкіна. Ці знойдуць усё ж такі трэнеры Юні пэўныя ключыкі да гэтай барысаўскай удачы. Менавіта з лаўкі запасных. У нас тым часам Радзькоў з мячом сустракаецца. Закід у штрафную. Ніхто там ні з мячом не сустрэўся. З адрасатаў сустрэўся адзін з футбалістаў БТ2. І парушэнне правілаў на Алексея Панасевіча з боку Дзяніса Хвастовіча. Роман Аліеў ідзе адпачываць. Чалавек, які мужна працягнуў гульню пасля сутыкнення галавамі з Данілам Нарчуком пасля доўгага часу меддапамогі. Ну і прыбягаюць з зоны размінкі некаторыя запасныя. Unix Labs, Даніл Чаргейка
Ці Дмитрий Селиванов з'явіўся, побачу я 9-ку. І ці 19, ці 99 нумар у нас могуць хутка з'явіцца на полі. Вуглавы на карысць Батэ тым часам. Чаргей гэта быў, але пакуль ён не пераапранаецца, просто сядзіць на сваёй лаўцы. А у нас тым часам вуглавы. І гэта чарговы стандарт у нашым матчы, чарговы стандарт для Батэ-2. Закид на далёкую стойку, але занадта моцны. І яшчэ і парушэнне правілаў у атацы фіксуе Амін Куркхелі з боку футбалістаў. Батэ-2. І Арол Генсоп аддае перадачу на Храмцевіча. Супраць Ярослава адразу трое супернікаў. Перахапляюць мяч. Сямёнаў там спрабуе не дазволіць надаць перадачу. Атрымліваецца гэта ў Ягора, але падбор зноў жа ж за Батэ. І добрая атака магла падтрымацца, калі б не добрая светлая галава Дмітрая Тураўца, які зараз Алексея Панасевича не выпускае на рандеву з Матвеем Коўрукам. Один раз ужо выпусцілі. Вынік добра вядомы. Нарчук. Нарчук паляцеў наперад. Перадача поперак на Сямёнова. Сямёнаў на Клянё. Падключаўся Генсоп. Спрабаваў яго Клянё знайсці, але ж там Ягор Махнач выносіць мяч па-за межы поля. Вуглавы на карысць Юні, і ідзе Ярослав Храмцевич яго выконваць. Нізам праз Сямёнова дзейнічаюць гаспадары. Але ж адбіваюцца ад гэтай ідэі футбалісты Батэ-2. Міхась Клякін шукае пазіцыю, з якой трэба будзе выканаць удар ад варот. І адпраўляе сваіх партнёраў наперад. Моцны закід. Барысаўчане чапляюцца, але ж падбор і перахоп за Юні. Падбярэзны на Арола гуляе. І прайграе Генсоп барацьбу аднаму са сваіх супернікаў. Але гэта аут на карысць Юні. Туравец. Ёсць магчымасць перавесці гульню ці ў цэнтр, ці на край. Туравец праз цэнтр дзейнічае. Нарчук далей на Падбярэзнага. Перахоп ад Батэ і няўдалы выхад. Зноў жа мяч да Юні вяртаецца. Генсоп у барацьбе. Але ж установіўшы па-за гульнёй. Пры гэтай барацьбе знаходзіўся Ярослав Храмцевич, які прыбег з-за спін, за мяч зачапіўся. І гэта прывяло да свістка Аміна Куркхелі, да ўзнятага сцяжка яго асістэнта. Мацнейшая перадача ў бок Тоўкача, але там Туравец. Туравец неўдала. Мікалаеў. Сакута. Юні ў сваю атаку пераходзіць. Радзькоў на газоне. Гэта парушэнне правілаў. Семдзесят трэця хвіліна у нас падышла да свайго сканчэння амаль. Апошнія секунды застаюцца. Дмітрий Туравец мячом валодае. Нарчук. Перадача на Хвастовіча. Ледь не памыліўся той, але ж захаваў мяч. І Алексею Панасевичу не дазволіў нічога зрабіць. Зноў жа Хвастовіч. Туравец. Радзькоў. На партнёра. Гэта Яўген Сакута. Хвастовіч.
Закид наперад на Радькова. Радьков мяч у гульні захоўвае. Аддае на Сямёнова. Сямёнов на Клянё. Зноў жа Сямёнов. Зноў Клянё. Зноў Сямёнов. Ягор Махнач выбівае мяч са штрафной у падкаце. І гэта аут на карысць Unix Labs. Сакута. Клянё. Сакута. Прострел у штрафную. Колосовский. Не дазволил пробить. И ляжит на газоне футболист Батэ. Свисток Амина Куркхели. И зводит ногу Ягору Миколаеву. Яму зараз спатрэбілася дапамога, як мінімум, партнёраў. 75-я хвіліна ў нас ідзе. Ну і будзем налічваць, колькі у нас можа дадаць Амін Куркхели да тайма нумар 2 праз 15 хвілін. Быў у нас гол, быў пенальці не забіты. Былі замены. 3 з боку абедзвюх каманд. Вось зараз дапамога медыкаў. Дапамога медыкаў была і на Рамане Аліве, і Данілы Нарчука сутыкненні. І ну, як мінімум хвілінкі 3 мы ўжо можам налічыць. Ну, у нас тым часам ляжыць на газоне футболіст Батэ 2. Але на лаўцы барысаўчан пакуль што ўсё спакойна. Спадзяюся, не патрапіў у эфір, але ж трэба было паглядзець, што адбываецца на барысаўскай лаўцы, бо атрымлівае якраз футболіст Батэ доўгую дапамогу. І чакаем мы працягу падзей. Невелічкае з'яўленне каментатара ў эфіры у нас усё ж таки было. Але ж, шаноўнае гаспадарства, у такіх момантах трэба неяк падглядаць за лаўкай запасных, якая нават знаходзіцца у месцы, дзе дастае нас камера. Клякін, куды ж ты пабег, Міхась Клякін, але ж Павел Клянё перагуляў гэты эпізод і нічога не здолеў зрабіць. Міхась Клякін зараз ледзь не памыліўся. Падвойная замена ў складзе Батэ. Артём Шрейн рыхтуецца выйсці на поле і Ягор Фіськоў. Гэта ўсё насамрэч хлопцы, якія яшчэ нядаўна гулялі за Батэ Ю-18. Ягор Мікалаеў, Матвей Тоўкач ідуць адпачываць. Ну і новыя футбалісты з'яўляецца на поле. Глядзім далей. Хвастовіч. Не праходзіць гэты закід ад Юні, але застаецца ў сталічнай каманды мяч. Шарол. Сакута. Нарчук. Аддаў перадачу на Храмцевіча. Храмцевіч на дрыблінгу. Пракідвае двух супернікаў. Пракідвае трэцяга. Храмцевіч у штрафную ўваходзіць і, хутчэй за ўсё, залішне падае. І вось зараз Міхась Клякін мяч у рукі забірае. І глядзім далей.
Батэ у сваёй атацы. І перахапілі. Зноў жа мяч барысаўчане, не дазволілі Юні разгарнуць контрвыпад. Але ж хутка гэтак жа з ім і разышліся. Храмцевіч. Ляціць наперад Ярослаў. На Арола скідае. І Арол Гінцоп не паспявае да гэтага мяча. Пайшоў закід, Туравец выйграе паветра, Радзькоў на падборы, але ж прэсінг Батэ дапрацаваў, перадачу ў бок Апанасевіча, супраць яго Падбярэзны, Апанасевіч выбівае мяч па-за межы поля. Коўрук, праз Тураўца, зноў жа Коўрук. Хвастовіч, зноў Коўрук. Няўдалая перадача. Перахапілі барысаўчане, Лянарчук у падкаце. Хто ж будзе зараз выйграваць падбор, выйграе Падбярэзны, яшчэ і парушэнне правіл зарабляе на сабе. А ў нас тым часам у Барысаве ўжо 3-0 на карысць МЛ Віцебск. І чарговы гол у нас забіты ў вышэйшым дывізіёне. 1-1 пакуль у нас на груганах. 81-я хвіліна. Мацвей Коўрук згуляў наперад на партнёра. Гэта Яўген Сакута. Закід на Клянё. Клянё да мяча паспеў. Аддаў на мяжу штрафной няўдала. Але там Платон Каласоўскі не вельмі ўдала вынес мяч. Клянё. Радзькоў. І даходзіць мяч зноў жа да Мацвея Коўрука. Хвастовіч на Радзькова. Той далей на Нарчука. Сямёнаў. Падключаецца і Яўген Сакута. Дарэчы, зноў жа брацкія сувязі, але ў розных камандах. У аснове Батэ ёсць Максім Сакута, малодшы з братоў. І вось закід у нас ад Батэ-2, але Туравец перакрывае траекторыю, зарабляе парушэнне. Сямёнаў. Моцная перадача ў бок Клянё. Клянё не дзейнічае сёння як класічны цэнтральны нападаючы. Нарчук. Даходзіць да Сямёнава мяч, але таго не пускаюць ужо проста 3 барысаўчаніна ў штрафную. Зноў жа Нарчук. Храмцевіч, закід, але там не пропустили ўжо. Да. Удар до отворот. Батэ-2 прыйшоў у нас эпізод. Глядзім далей. Вось такі удар ад Батэ-2. І зноў жа чарговая спроба Юні. Вось такая у нас пачынаецца насамрэч цяжкая гульня. Да памылкі, да магчымага гола. І зараз галавой разумеюць абедзве каманды, што калі ты прапускаеш, у цябе вельмі мала часу на тое, каб лік зраўняць. Даніл Чаргейка прыбягае на лаўку, хутчэй за ўсё будзе пераапранацца. А у нас тым часам Алексей Апанасевіч з мячом не сустрэўся. Сямёнаў адгуляўся з Нарчуком, той далей на Падбярэзнага.
Сямёнаў падбярэзны, чалавек, які, дарэчы, добрую палову апошняга сезона прапусціў за пашкоджанне, і толькі вось у гэтым сезоне вярнуўся. І вярнуўся адразу, па сутнасці, ў асноўны склад. Даніл Чаргейка рыхтуецца на поле з'явіцца. Малады паўабаронца. І паглядзім, што ён прынясе ў гэтую гульню. Арол Янцоп адгуляўся на Храмцевіча, хаця там і ціснулі на яго. Скидка на Радзькова. Радзьков адзін, і можна прабіваць, але прабіваць трэба ў іншы вугал. Яўген Радзькову. Які момант быў зараз. Трэнерскі штаб Unix Labs падтрымлівае сваіх хлопцаў, кажа, што добра гуляем, што трэба яшчэ. У нас тым часам 85-я хвіліна. І замена у складзе Unix Labs. Дмітрий Селіванов таксама прыходзіць на лаўку. Падача, удар па варотах. Коўрук лёгка забірае. Ну, Даніл Чаргейка рыхтуецца выйсці на поле, пакуль даходзіць мяч да Паўла Клянё. Арол Янцоп открываецца пад магчымую перадачу. Нарчук скідае на Клянё. І тут з Радзьковым. Клянё адразу не разабраўся, хто павінен мяч прымаць, але ж застаецца ён у Юні. Сакута моцна аддае. Занадта моцна для Храмцевіча. І замена. Павел Клянё саступае месца Данілу Чаргейку. Юні застаецца фактычна з адным нападаючым. Гэта Арол Янцоп. Ну і паглядзім, што былы прадстаўнік юнацкай зборнай Беларусі нам прапануе у сённяшняй гульні. За свае няпоўныя 5 хвілін асноўнага часу, плюс, ну, прыкладна хвілінак да 5 часу дададзенага. Не думаем, што Амін Курхелі будзе нібыта на чэмпіянаце свету 22-га дадаваць 15, там хвілін 10. Трапляе мяч у руку, здаецца, Аролу Янцопу. І паляцела па трыбунах Юні. Патрэбная падтрымка для гаспадароў поля. Закід ад Клякіна. Перарываюць абаронцы Юні. Падбор за Батэ. Няўдалая перадача. І Сакута таксама памыляецца. Яшчэ адна спроба барысаўчан левым краем разгарнуць атаку. Але там Падбярэзны ўсё проста выгрызае, вырывае. І рыхтуецца у нас Батэ, да. Закіду з-па-за межаў поля. Вось такі варыянт, які футбалісты Юні прачыталі. Арол Янцоп адпрацаваў у прэсінгу. Мяч забраў. Гэта аут на карысць ужо Юні. 88-я хвіліна. У нас падыходзіць да сканчэння. Туравец. Туравец на Радзькова. Яўген Радзьков змяшчаецца. Аддае перадачу. Нарчук пяткай занадта гарэзліва гуляе. І Батэ пераходзіць у сваю атаку. Парушэнне правілаў з боку Яўгена Радзькова. І у нас тым часам стандартна карысць Батэ. Батэ разгуляў. Закід. Закід туды ў край. Зноў жа налева.
Не чапляюцца за мяч барысаўчане. Але ж секунд 10 здолелі яшчэ адгуляць, калі ўжо глядзець з пункту погляду тактычнага. Юні у сваёй атацы. Закід наперад. Клякін першы на мячы. Не паспявае там Чаргейка на свежых ногах. Клякін. Праз цэнтр моцна выносіць, але ж тут Сямёнаў. Храмцевич на пазіцыі інсайда зараз знаходзіўся. Сакута. Чаргейка. Паглядзім за яго дрыблінгам. Але ж Радзькова аддае. Той зноў жа на Сакуту. Сакута шукае вольную зону. Аддае на Нарчука. Нарчук наперад. Там Арон Єнсоп. Сакута. Барысаўчане адбіваюцца. І нават не праз вынас. Але ж памылкова выходзіць праз перадачу з абароны. Зноў жа Юня будзе ціснуць. Хвастович. Аддае на Радзькова. 5 хвілін у каманд па-за межамі асноўнага часу. 5 хвілін дадае Амін Куркхелі. Ярослав Храмцевич на дрыблінгу некалькіх супернікаў праходзіць. Не атрымліваецца аддаць перадачу. Хвастович здалёк прыкладаецца вышэй за браму ад Дзяніса Хвастовіча. І 91-я хвіліна распачынаецца вось такім эпізодам ад Unix Labs. Ну а мы будем назіраць. За атакай магчымай ад Батэ. Але ж тут Радзькоў выйграе паветра. Арон Єнсоп выйграе барацьбу. Няўдалая перадача наперад. Хвастович скідае на Радзькова. Радзькоў моцна занадта, але дакладна скідае на Матвея Коўрука. Коўрук наперад. Єнсоп. Вось цяпер прайграе барацьбу. Платон Каласоўскі. Не даходзіць мяч да Храмцевіча, хаця так рызыкавана Каласоўскі аддаваў. Здолеў партнёр сустрэцца. Няўдалая перадача ад барысаўчан, але ў прэсінгу можна штосьці зарабіць. З гэтага эпізоду зарабляе для Матвея Коўрука удар ад варот. Туравец. Пабег наперад, аддаў на Радзькова. Радзькоў не здолеў прайсці двух апанентаў. Апанасевіч! Апанасевіч скідае на партнёра. Шрейн. Ёсць падбор. Можна было б і прабіць, але скідка. Прастрэл адбіваецца Юні. Ну і трэба выходзіць з абароны. Трэба шукаць варыянт у контрвыпадзе. Але ж добры падкат ад Ягора Макнача. І паляцела па трыбунах Юні. Вот 93-я хвіліна у нас ідзе. Две практычна з паловай з 5 дададзеных мы адгулялі. Парушэнне правілаў супраць Даніла Нарчука. Фіксуе Амін Куркхелі. Зараз усе футбалісты ў чорных цішотках пойдуць у штрафную. Матвей Коўрук іх да гэтага заклікае. Але ж галкіперу трэба мяч на метраў 5 бліжэй да сваіх валоданняў адправіць. Спрэчка за тое, чый мяч. Мяч дастаецца Юні. Чаргейка. Да яго бяжыць Храмцевич. Храмцевич будзе сам выконваць гэты стандарт. Храмцевич, подача на далёкую. Не доходит справа до удара. Подбор за Юни. Сакута. На Нарчука. Нарчук, подача, удар. І як же зараз. Такое пачуццё, што спыніліся сэрцы. Што ў барысаўскіх, што ў мінскіх заўзятараў.
калі мяч вось так завіс над дзявяткай пасля зрэзкі ад футбаліста. Батэ 2, але ж пайшоў усё ж таки вышэй. Стандарт яшчэ адзін для Юні. Увага на Дмітрая Тураўца на бліжэйшай стойцы. Туравец там уже ледь не ў воротах. Але ідэя ў тым, што мяч павінен апынуцца ў воротах. А не Дмітрый Туравец ці Денис Хвастович. Подача! Арон Янцоп пробівае па воротах, пробівае вышэй за браму. Сёння камерунец, легенда Юні, гэта антыгерой сённяшняга супрацьстаяння. Ён менавіта не здолеў скарыстацца сваім шансам вывесці каманду наперад і не забіў пенальці у нашым матчы, патрапіўшы ў стойку ворот. 30 секунд прыкладна застаецца да сканчэння ўжо дададзенага да тайма нумар 2 часа. Адпраўляе мяч наперад Михась Клякін. І барацьба за яго працягваецца на броўцы. Аут на карысць Юні Ікс-Лабс. І у нас тут пачынаюцца эмоцыі, пачынаюцца вось гэтыя маладзецкія гісторыі. Пайшлі кулакі там у ход. Не трэба зараз больш вопытным футбалістам, таму ж Сямёнаву, таму ж хто там, Сакута ёсць на полі, таму ж Хвастович, таму ж Тураўцу сваіх больш маладых хлопцаў разнімаць. Ну і барысаўскім таксама трэба ў бойку не лезці, а Мінкур Кхелі супакойвае усіх удзельнікаў гісторыі. І чым жа ўсё скончыцца? Ідзе хтосьці з барысаўскіх футбалістаў да Аміна Курхелі. Две жоўтыя карткі. Адна Падбярэзнаму, іншая камусьці на далёкім краі ад Батэ. Аут на карысць каго ж? Юні Ікс-Лабс. Аддаюць мяч барысаўчане. І з-за гэтай гісторыі мы на хвіліну больш засочым за гэтым матчам. Арон Янцоп. І вось момант у Юні. Клякіну трэба выходзіць і забіраць мяч у рукі. Михась Клякін яшчэ і на газон прыспусціўся. І паляцела па трыбунах Юні. Ну і вось і ўсё, 1-1. Алексей Апанасевич забіваў за Батэ 2. Тимофей Статкевич забіваў за Юні Ікс-Лабс. Вынік, які насамрэч не патрэбны нікому. Абедзвюм камандам патрэбная была сёння перамога. Але ж, што тычыцца турнірнай табліцы, Батэ 2 падцягваецца да Астраўца, застаецца, і Мінска 2 застаецца 14-м, 6 пунктаў. Пасля 7 тураў Юні Ікс-Лабс 11 пунктаў, 8-е месца ў турнірнай табліцы. І на пункт абганяе каманда Ніву і Оршу, якая мае матч у запасе, таксама Бумпрам. Ну на гэтым усё, будзем развітвацца. Іван Міцкевіч, ваш каментатар, быў на гэтай 90 хвілін. Дзякую вам за тое, што сачылі за нашай трансляцыяй на YouTube-канале АБФФ. Як кажуць, бывайце здаровыя, жывіце багата і сачыце за беларускім футболам, на якім мы з вамі і сустрэнемся. Ну а пакуль да пабачэння.